У раздадзеных спеўніках беленькіх нумар 96. Калі ты хочаш ісці за мной, выратайся самога сябе, нясі свой крыж, ідзі за мной. Калі ты хочаш жыццё сваё зберагчы, загубіш яго, а калі загубіш, для мяне зберажэш. І любі Хрыста без крыжа. Не любі крыж без Хрыста. Калі хочаш пайсці дарогай сваёй, калі любіш мяне, бяры крыж, ідзі за мной. Не любі Хрыста без крыжа. Не любі крыж без Хрыста. Калі хочаш пайсці дарогай сваёй, калі любіш мяне, бяры крыж, ідзі за мной. Прасторны шлях шырокай дарогі вядзе на згубу, і многа людзей ім ідуць. Вузкі шлях цеснай дарогі вядзе да жыцця, і не ўсе знаходзяць яго. Не любі Хрыста без крыжа. Не любі крыж без Хрыста. Калі хочаш пайсці дарогай сваёй, калі любіш мяне, бяры крыж, ідзі за мной. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Часамі ў фільмах ёсць такая сцэна, што едзе цягнік, і хтосьці спазняецца, ужо бяжыць за тым цягніком, ужо ў першы клас не ўспеў, у второй таксама клас не ўспеў, але яшчэ ў грузавы адсек зацапіўся, і ўдалося. Гэтым ёсць рэкалекцыі сённяшні дзень. Апошні цягнік, апошні вагон, шмат хто паспеў, а можа, некаторыя не паспелі і не даедуць да цэлю, да якога мы едзем. А мы тут з ксяндзом Андрэем, які вядзе рэкалекцыі, да неба кіруемся в гэтым напрамку. Ад вас залежыць, ці ўспееце вы выпусціць жыве сваё жыцця. Падчас гэтай святой імшы малюся за душы ў чыстцы церпячыя, асабліва за тыя, якія патрабуюць найбольш Божай міласэрнасці. Перапросім за нашыя грахі, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Кірые элейсон, Кірые элейсон, Хрысце элейсон, Хрысце элейсон. Божа, Ты наказаў нам слухаць Твайго ўмілаванага Сына, ажыўляй, просім, нашу веру Тваім Словам, каб, ачысціўшы зрок духоўны, мы маглі цешыцца сузіраннем Тваёй славы. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Пакліканне Абрагама, айца Божага народа. Чытанне кнігі Быцця. У тыя дні Пан сказаў Абраму: «Выйдзі са сваёй роднай зямлі, з дому айца твайго, у зямлю, якую табе пакажу. Я ўчыню з цябе вялікі народ, і буду благаслаўляць цябе, і ўзвялічу імя тваё, і станеш благаслаўленнем. Буду благаслаўляць тых, хто цябе благаслаўляе, а тых, хто зневажае цябе, я пракляну. І будуць благаслаўлёныя ў табе ўсе плямёны зямлі». І выйшаў Абрам, як загадаў яму Пан. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Міласэрнасць Твая няхай будзе над намі. Міласэрнасць Твая няхай будзе над намі. Праўдзівае слова Пана, і ўсе ўчынкі Ягоныя верныя. Ён любіць справядлівасць і правасуддзе. Міласцю Пана поўніцца зямля. Міласэрнасць Твая няхай будзе над намі. Вось вока Пана над тымі, хто Яго баіцца, над тымі, хто спадзяецца на Яго міласэрнасць, каб Ён душу іх уратаваў ад смерці і накарміў іх у час голаду. Міласэрнасць Твая няхай будзе над намі. Душа наша чакае Пана, Ён наша дапамога і абарона. Міласэрнасць Твая, Пане, няхай будзе над намі, бо мы на Цябе спадзяёмся. Міласэрнасць Твая няхай будзе над намі. Чытанне Святога Евангелля паводле Мацвея. Чытанне другога паслання святога апостала Паўла да Цімафея. Наймілейшы, навучыся да цярпення ў дзеле Евангелля паводле моцы Бога, які ўратаваў нас і паклікаў святым пакліканнем не за нашы ўчынкі, але паводле ўласнай пастановы і ласкі, дадзенай нам у Хрысце Езусе перад вечнымі часамі і адкрытай цяпер праз аб'яўленне Збаўцы нашага, Езуса Хрыста, які знішчыў смерць і асвятліў жыццё і несмяротнасць Евангелля. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Хвала Табе, Слова Божае. Хвала Табе, Слова Божае. З воблака светла пачуўся голас Айца: «Гэта Сын мой умілаваны, Яго слухайце». Хвала Табе, Слова Божае. Пан з вамі. І з духам. Чытанне святога Евангелля паводле Мацвея. Хвала Табе, Пане. У той час узяў Езус Пятра, Якуба і Яна, брата ягонага, і павёў іх адных на высокую гару, і перамяніўся перад імі, а аблічча ягонае заззяла, як сонца, і адзенне ягонае стала белае, як святло. І вось з'явіліся ім Майсей і Ілля і размаўлялі з імі. Пётр сказаў у адказ Езусу: «Пане, добра нам тут быць. Калі хочаш, я зраблю тут тры шатры. Адзін для цябе, адзін для Майсея і адзін для Іллі». Калі ён яшчэ казаў, светлае воблака агарнула іх. І вось голас з воблака сказаў: «Гэта Сын мой умілаваны, якога я ўпадабаў. Яго слухайце». Пачуўшы гэта, вучні упалі ніцма і вельмі спалохаліся. А Езус падышоў, дакрануўся да іх і сказаў: «Устаньце і не бойцеся». Калі яны ўзнялі свае вочы, нікога не ўбачылі, акрамя аднаго Езуса. І калі сыходзілі з гары, Езус загадаў ім, кажучы: «Нікому не кажыце пра гэтае бачанне, пакуль Сын Чалавечы не ўваскрэсне з мёртвых». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. З воблака светлага пачуўся голас Айца: «Гэта Сын мой умілаваны, Яго слухайце». Умілаваныя ў Хрысце, браты і сёстры, сёння апошні дзень нашых рэкалекцый, асаблівага часу, который дае нам Бог, каб мы глыбей увайшлі ў таямніцы сэрца свайго і сапраўды нешта канкрэтнае зрабілі, каб паказаць, зразумець, што я рыхтуюся паважна, сэнсоўна да надыходзячых святаў Велікодных. Час Вялікага посту — гэта час перамены. Гэта павінен быць час перамены. Перамены, якая здзяйсняецца ў нас дзякуючы Божай ласцы. Праз гэтыя 3 дні сёлетняга вялікага рэкалекцыі ў Вялікім посце мы разважаем тэму споведзі святой. Добрага прыгатавання, добрага перажыцця, каб маё спатканне з Хрыстом, жывым, з мёртвых паўсталым, было для мяне вялікай радасцю і асалодай. Але добра ведаем, што трэба пастарацца, трэба адбыць гэтую добрую споведзь. Разважалі мы пра тое, што Касцёл дае умовы, пяць умоў добрай споведзі: рахунак сумлення, жаль за грахі, шчырая споведзь, вызнанне грахоў. Сёння хочам пайсці далей і назваць тое, без чаго няма поўнай споведзі, што з'яўляецца такім натуральным завяршэннем споведзі, дапаўненнем і яе прыгажосцю. А менавіта моцнае пастанаўленне выправіцца. Часамі, калі чалавек прыходзіць да споведзі, навучаны ад першай камуніі, ведае, што сказаць. Гаворыў грахі свае, больш грахоў не памятаю, за ўсе грахі шкадую, шчыра пастанаўляю выправіцца, прашу даць мне адпушчэнне грахоў, удзяліць пакуту і гэтак далей. І час ад часу задаю пытанне людзям: «Добра, скажыце, а што вы хочаце паправіць?» Чалавек так як бы будзіцца, кажа: «А ведаеце, ну, нічога, все меня устраивает». Важна звярнуць увагу, наколькі гэтыя словы, калі мы гаворым, што хочам зрабіць паправу, выправіцца, каб яны сапраўды выплывалі з сэрца. Каб гэта не была фармальнасць, за которой не ідзе маё жыццё, але сапраўды шчыры намер майго сэрца. Распачаць трэба ад жадання, трэба захацець. Часамі так ёсць, што мы сапраўды трохі падманваем сябе, можа, нават не крыху. Чалавек ведае, што ён грэшнік, чалавек ведае свае грахі, прыходзіць да споведзі, аддае Богу грахі, а потым вяртаецца да таго самога, не прыкладаючы ніякага высілку, каб сапраўды нешта ў сваім жыцці зрабіць. Можа быць, гэта некая звычка, і таму час рэкалекцыі, каб мы пачулі, зразумелі, І сапраўды, можа, нешта змяне і ў гэтым напрамку. Хтосьці сказаў, што добрымі жаданнямі пабудавана дарога ў пекла. Калі мы будзем толькі хацець паправіцца, змяніцца, нічога не рабіць, ну то гэта будзе менавіта тая логіка. Добра, што хочаш, але калі нічога не робіш, гэтыя жаданні пустыя. Добра падрыхтавацца да споведзі, усведаміць свой грэх, але потым таксама зрабіць пастанову, каб выправіцца. Навошта гэта ўсё? Слова Божае, якое мы сёння пачулі, яно падказвае нам глыбокі духоўны сэнс гэтай пастановы. Першае чытанне апісвае нам пакліканне менавіта Абрагама, айца усіх веруючых. Пан кажа Абрагаму: «Выйдзі са сваёй роднай зямлі, з дому свайго і пайдзі ў зямлю, якую я табе пакажу». Абрагам — гэта старэйшы чалавек, яму 75 гадоў. Ён мае сваю зямлю, ён мае сваю маёмасць, ён не мае патомка. І вось у гэтай сітуацыі, у гэтым узросце ён чуе Божы голас: «Выйдзі, пакінь гэта ўсё. Змяні сваё жыццё. Даверся мне. Даверся майму провіду, я завяду цябе ў абетаваную зямлю». Гэта той досвед даверу, который Бог ускладае у сэрца Абрагама. Вельмі часта мы не ведаем, як памяняцца, можа, не хочам, можа, баімся нешта зрабіць у сваім жыцці, некую змену і гэтую пастанову выправіцца, таму што мы не давяраем сабе. Я ўжо не веру, што ў маім жыцці можа нешта памяняцца. Так як мы казалі на першай канферэнцыі, столькі гадоў, столькі дзесяткаў гадоў спавядаюся з тых самых грахоў, а нічога не мяняецца. Я ўжо не веру, што нешта памяняецца, што магу выйсці з гэтых кругоў якой-то сваёй залежнасці, прывычак, гэтых злых прывычак. Бо найчасцей яны вядуць да грахоў гэтых лёгкіх і цяжкіх. Звярніце ўвагу, што Слова Божае паказвае нам, што Бог у мяне верыць. Фундаментам перамены і гэтай пастановы выправіцца з'яўляецца не толькі або не столькі маё жаданне, яно важнае, патрэбнае, але менавіта Божае Слово. Бог у мяне верыць. Каб Бог не верыў у мяне, ніколі б мы не атрымалі раскрашэнне. Бог верыць, што я змагу змяніць сваё жыццё. Канешне, дае да гэтага ласку, каб мы супрацоўнічалі. Гэта Божы давер. Бог мне давярае. Ці ўсведамляю сабе глыбіню споведзі? Што сапраўды гэта дар, але таксама заданне. Заданне, которое я выношу са споведзі, гэта тая паўната ласкі, што з гэтым зраблю, што змяню ў сваім жыцці. Ведаем добра, што вельмі хутка ўсё можна змарнаваць. Пераступаючы парог касцёла, выходзячы за браму, не так сказаў, паглядзеў, падумаў, усё, сапсаваў. Усю ласку Божую змарнаваў. Зноў трэба вяртацца, ісці да споведзі. Але гэты высілак звязаны з тым, што я сапраўды будую нейкую сваю стратэгію, як перамяніць, як змяніць сябе. Што канкрэтна я магу зрабіць, каб змянілася маё жыццё? Каб гэтая пастанова была моцнай, трывалай, яна трэба, каб была канкрэтнай. Часам мы кажам: «Я постановляю выправиться, исправить всю свою жизнь, стать лучшим человеком». Ну, цудоўнае жаданне, цудоўныя словы, але без канкрэтаў не пустыя. І добра ведаем, што ніколі так не будзе. Што я адразу стануся ва ўсецэлым лепшым чалавекам. І таму айцы Касцёла даюць такую раду, каб мы з кожнай споведзі выносілі для сябе нейкую канкрэтную паправу. Некі момант свайго жыцця, некі грэх, некую слабасць, над якім я асаблівым чынам хачу цяпер працаваць. Маю праблемы з языком, брыдкаслоўю, ругаюся матамі. Добра, пашоў, паспавядаўся, кепска, зрабіў пастанову выправіцца, над гэтым хачу працаваць. Ёсць яшчэ іншыя грахі, астатнія, але беру цяпер менавіта гэта. Як зрабіць, каб сапраўды гэтая пастанова, гэтая стратэгія была дзейснай, каб яна прывяла да нейкай змены? Перш за ўсё, я сам вызначаю. Я лепей знаю сваё жыццё, я знаю свае заганы. Часамі можна папрасіць святара, духоўнага кіраўніка. Подскажите мне, як, за што тут зачапіцца, каб ад нечага распачаць. Але вельмі часта мы самі ведаем. Гэта альбо гэта. І вельмі канкрэтна. І зноў жа, будуючы стратэгію перамены, варта звярнуць увагу на два элементы. Перш за ўсё, калі я хачу з нечага пазбыцца, некай дрэннай звычкі, граху, трэба ў гэтае месца даць нешта добрае. Не трэба сказаць, не нельга сказаць: «Ну добра, цяпер ад гэтай споведзі я перастану ругацца гэтымі брыдкімі словамі». Трэба заўсёды сказаць так: гэта будзе праца над сабой. Але калі здарыцца яшчэ гэтае брыдкае слово, я буду таксама языком сваім рабіць некае дабро. Буду маліцца, адгавару десятку ружанца святого. Можа, нешта скажу добрае другому чалавеку. Гэта не кара для сябе, але лякарства. Я ведаю пра гэта, і ведае Бог. І гэта моя праца. Моя стратэгія павінна заўсёды быць вельмі канкрэтнай, але таксама поўнай. Праблема, грэх забіваю час. Вечарам прыходжу, мабільная прылада, завис. Прошло 2 часа. Моя праблема, я ведаю, я з гэтага спавядаюся, забіваю свой час. Ані разумнейшым не станаўлюся, ані лепшым, ані паважнейшым, папросту пустую марную час. Всё. Над гэтым хачу працаваць. Выбіраю канкрэтную справу, як гэта зрабіць. Ну, здаецца, проста. Ну, ёсць момант, две кнопки, умею выключыць мабільную прыладу, палажыць, але што ў гэтым часе буду рабіць? Калі я прывык? Калі я прывык так праводзіць свой час, трэба прыдумаць сабе, прасіць Духа Святого, што ў гэтым часе буду рабіць добра. Не толькі забраць что-то, адабраць кепскае, але увесці нешта добрае. Аб гэтым трэба прасіць Бога, аб такім святле, аб Божым благаслаўленні. І таксама аб цярплівасці. Гэта вельмі важны элемент, калі мы робім моцную пастанаўленне выправіцца. Патрэбны гэты дар цярплівасці, нам бы часамі хацелася адразу, зараз. Раблю пастанову, прашу Пана Бога, пстрык, і ўсё памянялася. Вядома, што гэта так не спрацуе. Звярніце ўвагу, доўгі час, гадамі мы ўваходзім у нейкія кепскія звычкі, у грахі свае. А хочам праз момант, праз секунду, праз дзень, праз тыдзень выйсці з гэтага. Гэта нерэальна. І таму яно часамі не працуе, і мы злуемся на сябе: «Я такі слабы». А можа, варта падумаць, што я яшчэ трохі замала цярплівы. Трэба даць сабе час. І калі нават не ўдасца, пратрымаўся тыдзень, паспрабуй яшчэ раз. 2 дні, паспрабуй яшчэ раз. 3 дні, паспрабуй яшчэ раз. Святы Аўгустын кажа: пакуль ты ваюеш, ты перамагаеш. Ваюеш з грахом, ваюеш са спакусамі, ваюеш з самім з сабой. Калі ты перастанеш ваяваць, калі паддасіся, тады будзеш пераможаны. Бывае так гэты стан душы: «А, не варта, няма гэта ніякага сэнсу. Пробаваў раз, другі, трэці, не ўдалося, ладно, всё, ёсць як ёсць, добра». Недобра. Робячы моцнае пастанаўленне выправіцца, я прашу аб дар цярплівасці, каб сапраўды мець цярплівасць да самога сябе. Папа Францішак у сваім навучанні паўтараў вельмі часта: глядзіце на цярплівасць Божую, Бог заўсёды цярпліва чакае, цярпліва прабачае. І гэтая цярплівасць не мае межаў. Мы часамі нецярплівыя для сябе, бо ўжо надаела, надаела з Бога самога. Узор трэба чэрпаць з Бога. Калі ён цярплівы, то і ты будь цярплівы для сябе у гэтай працы над сабой. Але таксама трэба прасіць Бога, каб ён даваў нам такі глыбокі духоўны позірк. Каб мы умелі бачыць не толькі тое, чаго мы спадзяемся, але таксама тое, што бачыць у нас Пан Бог праз кожную такую добрую пастанову. Ёсць такое апавяданне. Малады чалавек прыйшоў да мудраца, да старца такога, пакланіўся яму, кажа: «Слухай, я хачу быць тваім вучнем. Навучы мяне мудрасці. Хачу так, як ты, знаць адказы на ўсе пытанні, даваць заўсёды мудрыя парады. Навучы мяне мудрасці». А гэты старец паглядзеў на яго, кажа: «Слухай, ты не можаш быць маім вучнем, таму што ты вельмі нецярплівы». Кажа: Ну не, ну я вельмі цярплівы чалавек. Я зраблю ўсё, што ты хочаш, выканую, паддай мне некаму испыту». Кажа: «Добра. Возьми, — кажа, — кошык і ідзі. На рэчку, прынясі мне вады». Узяў кошык, пайшоў на рэчку, пачаў кошыкам чэрпаць ваду. Раз, другі, трэці, пяты, дзясяты. Змарыўся. Кажа: «Ну не, ну тут мусіць падвох нейкі, гэта ж тут як, ну». Пачаў іх там падкладаць, нічога не ўдалося, паўдня чэрпаў. Змарыўся. Глядзіць на ваду, на кошык, думае: «Ну так, ну паспрабую апошні раз, апошні раз». З усей сілы, шчыра, глыбока зачэрпнуў, выцягнуў, усё, вылілася вада. Знерваваўся, прыбег да гэтага мудраца, кінуў кошык, кажа: «Не хачу быць тваім вучнем. Ніякі ты не мудрэц, ты глупы стары чалавек. Хто разумны, кажа, кошыкам насіць ваду? Шкадую, што прыйшоў сюды, змарнаваў час, энергію, не хачу быць тваім вучнем». Мудрэц усміхнуўся, кажа: «Ну я ж табе казаў. Вельмі ты нецярплівы». Кажа: «Але што, які сэнс? Столькі часу змарнаваў, ані капелькі не прынёс. Мог бы шмат добра ў гэтым часе зрабіць, усё змарнована». Старец узяў кошык, кажа: «Ты бачыш па-свойму. Бачыш, што ні капелькі не прынёс, але паглядзі, як прыгожа ты памыў гэты кошык. Ён чысценькі». Мы часамі не бачым таго, што Бог у нас робіць. Нам хочацца па-людску, гэта зразумела, хоць капельку памяняцца, зрабіць, быць лепшым чалавекам. І калі не ўдаецца, вельмі хутка уцякаем ад гэтага. Але Бог пасля кожнай споведзі ласкай сваёй вымывае гэтыя брудныя кошыкі нашага жыцця. І таму заўсёды варта. Заўсёды трэба з вялікай пакораю, але таксама з вялікай цярплівасцю усё ж нанова распачынаць гэтую шчырую працу над сабой з Божай ласкай і з Божай дапамогай. Тое ж, з чым мы выходзім са споведзі, гэта канкрэтнае заданне. Не толькі зрабіць гэтую пастанову, але таксама, як мы кажам, выканаць гэтую сакраментальную пакуту. Што такое гэтая пакута? Яна з'яўляецца апошняй умовай добрай споведзі, выкананне яе. Пакута часамі асацыюецца нам з караю, з наказаннем. Я зрабіў грахі, гэта вот, ну, преступник перад Богом, адбыў пакаянне сваё, і цяпер вось пакаранне, адбыў кару, і гэтая справядлівасць урэгулявалася. Ну, файнае наказанне. Десятак ружанца святога, вяночак да Божай міласэрнасці, ну супер. Гэта не так трохі працуе. Сэнсам сакраментальнай пакуты з'яўляецца удзячнасць, благодарение. Удзячнасць Богу за тое, што ён зрабіў. Біблійным фундаментам гэтай пакуты з'яўляецца апісанне сітуацыі, калі да Езуса прыйшло 10 пракажоных. Езус усіх аздаравіў, яны вяртаюцца ў горад, і вось толькі адзін прыйшоў і падзякаваў. Не знайшлося нікога, каб падзякаваць, толькі гэты адзін. І часамі бывае так, што сапраўды пасля споведзі ачышчаны мы бяжым да сваіх справаў і забываем пра адно важнае, фундаментальнае: «Дзякуй табе, Божа». Так, як бы гэта было должное нам, што Бог обязан нам грахі адпускаць. Увесь час вяртаемся да крыжа, да ахвяры крыжовай Езуса Хрыста. Зрабіў гэта з любові для нас, бо любіць нас. Ён не забярэ гэтага назад, але па-людску, паводле справядлівасці, тое, што можам зрабіць і павінны мы зрабіць, гэта сказаць «дзякую». І для гэтага ёсць гэтая сакраментальная пакута. Гэта першае добро, першы рух сэрца пасля споведзі, як мы выходзім, ідзем да Бога і кажам: «Дзякуй табе, Божа», праз малітву, гэта можа быць міластыня, ці таксама пост. Ці памятаю я пра гэтую пакуту? Ці яе нашу ў сэрцы, ці адмаўляю яе? Звярніце ўвагу, што Касцёл кажа нам, каб мы, калі спавядаемся, сказалі, што апошні раз быў у споведзі тады і тады, выканаў пакуту. Ну і трэба звярнуць увагу і сказаць канкрэтна: той, хто спецыяльна пакуты не выконвае, гэта таксама робіць грэх. Грэх неўдзячнасці перад Божай міласэрнасцю, перад тронам Божай ласкі. Пасля споведзі бываюць пакуты. Не тыя, которые святар, касцёл нам задасць, бо гэта іншы сэнс. Але бываюць пакуты, которые з'яўляюцца наступствам нашых грахоў. Паяднанне з Богам наступае заўсёды. У такім вымярэнні зямля, неба, я паяднаны з Богам, я шкадую за свае грахі, я шчыра іх вызнаў, я зрабіў пастанову, але астаецца гарызонт, другі чалавек. Вельмі часта бывае, што грахом сваім, думкаю, словам, паступкам мы ранім другога чалавека. І гэта будзе несправядліва, неправільна. Калі я скажу: «Ну ўсё ўжо, канец, усё добра», Паяднаўся з Богам, Бог адпусціў грахі, і я свабодзен. Не. Астаецца другі чалавек. І гэта тое, што мы выносім са споведзі, каб таксама исправить, направіць, выправіць, падысці, у вочы паглядзець, перапрасіць, руку падаць. Гэта можа быць пакутай. З аднаго боку майго, бо трэба пераступіць парог эгоізма свайго, ганарлівасці, стыда, сораму свайго, прызнацца да сваёй памылкі. А з іншага боку, часамі пакутай з'яўляецца тое, што другі чалавек скажа: «Я не хачу з табой размаўляць, глядзець на цябе не хачу. Ты так мяне пакрыўдзіў, пакрыўдзіла, а цяпер просіш прабачэння». І гэта можа трываць гадамі. Бывае такое, што няма ўжо гэтага чалавека. Памёр, памерла, адышлі ў вечнасць. І мы носім гэты цяжар, і гэта ёсць тая пакута, пасля споведзі, которая нас ачышчае, которая чыніць нас бліжэй, менавіта праз малітву. Што тады рабіць? Маліцца аб дар прабачэння, узаемнай згоды, з цярплівасцю чакаючы, калі прыйдзе той час нашага паміжлюдскога узаемнага паяднання. І толькі тады будзе палёгка, лёгкае сэрца, толькі тады сапраўды мая душа напоўніцца ласкай. Сёння, дарагія браты і сёстры, мы чуем гэты фрагмент перамянення Езуса Хрыста. Для кожнага з нас споведь з'яўляецца тым асаблівым момантам, калі мы перамяняемся. Калі споведь шчырая, глыбокая, Бог нас перамяняе. І гэтага мы сабе ўзаемна жадаем, аб гэтым молімся, каб сапраўды гэтая перамена заўсёды у нас здзяйснялася. Каб сапраўды убачыць бляск, прыгажосць душы сваёй, дзякаваць Пану Богу, але таксама выйсці са споведзі з канкрэтнай пастановай. Гэта сын мой умілаваны, якога я ўпадабаў, яго слухайце, яго слухайце. Гэтыя словы запомнілі тыя, хто быў побач Езуса Хрыста: Пётр, Якуб і Ян. Яны зразумелі гэта ўжо пасля з мёртвых паўстання. Яны і слухалі Езуса, который казаў зараз жа пасля гэтага, кажа: «Я пойду ў Иерусалим, там буду цярпець, там буду укрыжаваны», але ўваскрэсны. Яны гэтага не слухалі. Яны гаварылі сваё. Месія — гэта той, который будзе заўсёды перамагаць, той, который будзе валадарыць, нічога кепскага з ім не станецца. Калі мы пачнем больш Бога слухаць, наша дарога паправы, перамены будзе сапраўды больш грунтоўнай. Просім Цябе, Божа, навучы нас слухаць Тваё Слова, на Тваім Слове будаваць перамену нашага жыцця. Навучы нас добра спавядацца, перамяняй нашыя сэрцы, каб мы дзякавалі за Тваю любоў і міласэрнасць. Амен. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Да Бога, які сваёй любоўю яднае ўсіх людзей у адну сям'ю. Узнясём пакорныя малітвы за святы Касцёл, каб ён у сваім навучанні раскрываў перад усімі духоўную вартасць пакаяння і ўстрымання. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За святароў, якія прапаведуюць рэкалекцыі, у асаблівы спосаб за ксяндза Андрэя, каб намаганне ягонае і малітва прынеслі шчодры плён. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За хрысціянаў, якія перасталі маліцца, каб аднавілі сваю духоўную еднасць з Панам Богам. Цябе просім. Выслухай нас, За Пане. людзей, якія жывуць у нязгодзе з уласным сумленнем, каб праз сакрамент паяднання яны атрымалі ўнутраны спакой. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За нас, тут сабраных, каб мы ўмелі выкарыстаць гэты Божы час ласкі і імкнуліся да хрысціянскай дасканаласці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Пане, пачуй нашыя малітвы і ўчыні, каб мы, напоўненыя Тваімі дарамі, служылі Табе з чыстым сэрцам праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Нумар 207. Табе дарую, Пане мой, усё маё жыццё, і Цябе я Твой назаўсёды. На маё сэрца паглядзі, Ты любоў мая адзіная. Табе дарую, Пане мой, усё маё жыццё, і Цябе я Твой назаўсёды. На маё сэрца паглядзі, Ты любоў мая адзіная. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Божа, шчыра просім Цябе, няхай гэтая ахвяра ачысціць нас ад правінаў і асвяціць душы і цела Тваіх верных, каб мы маглі годна ўдзельнічаць у велікодных святах праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста, Пана нашага. Ён пасля таго, як прадказаў сваю смерць вучням на святой гары, даў ім убачыць ззянне сваёй хвалы, каб яны зразумелі, што трэба прайсці праз цярпенне, каб дасягнуць слаўнага з мёртвых паўстання, як пра гэта сведчылі закон і прарокі. Таму з анёламі ў небе мы праслаўляем Цябе на зямлі, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, Гасанна на вышынях, Гасанна на вышынях. Благаслаўлёны той, хто ідзе ў імя Пана, благаслаўлёны той, хто ідзе ў імя Пана. Гасанна на вышынях, Гасанна на. Хрыста ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табой і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету і дазволіў убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Арханёлам Міхалам, Янам Паўлам II, сястрой Фаўстынай, благаслаўлёным ксяндзом Браніславам Маркевічам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй. Адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Змілуйся над намі, Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Змілуйся над намі, Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Паводле каляровых нумар 20. Амэн. Клічаш нас, єси володар, багато за тобою. Святы праводзыр вышыня веры, тым, хто Твая без меры, і кіруе Твая воля. Як шукаць Тваё аблічча міласэрны, стаць Табе навекі верны і прагнуць лепшай долі. Са страху і грахоў паўстаць. Імя святое прызываць, калі ў сэрцы што тваіх паклікаў спачываць. І любоў Тваю спазнаць. Молімся. Міласэрны Ойча, прыняўшы найсвяцейшы сакрамант, дзякуем Табе за тое, што на зямлі нам даеш удзел у жыцці нябесным, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Аб'явы літургічны каляндар 4 сакавіка: у сераду успамін святога Казіміра, мучаніка, 7 сакавіка, у суботу, успамін святых Перпетуі і Феліцыты, мучаніц. У нашай парафіі трываюць яшчэ калядныя адведзіны, запісвацца можна ў закрыстыі. Кожную нядзелю пасля святой імшы ў 10:30 спяваем песню жальбы. Кожную пятніцу Вялікага посту вельмі сардэчна запрашаем на святую імшу ў 19 гадзін, а пасля на набажэнства крыжовага шляху, асабліва дзяцей і моладзь, якія праводзяць суполкі нашай парафіі. Бліжэйшую пятніцу 6 сакавіка маргарыткі, альбо іначай тыя, хто моліцца за святароў. 13-го дзеці, 20-го моладзь, 27-го суполка абароны жыцця, а таксама суполка, якая моліцца за душу чыстую церпячы, і 3 красавіка, Вялікую пятніцу, мужчыны. Звяртаемся з вялікай просьбай запісваць хворых, каб таксама і яны поўна і годна маглі перажыць велікодныя святы, прыступіць да сакраменту пакаяння і прыняць святую камунію. Дзякуем. І таксама просім вам за не адкладваць споведь на апошнюю хвіліну. Як штогод, заахвочваем да чыннага удзелу у прыгатаванні вербачак на вербную нядзелю. Замест каб зляпіць адну сабе, можна злепіць дзве. Адну ставіць у касцеле, мы яе туды прададзім, а з гэтага будуць грошы, і будзем будаваць у такі спосаб святыню. На гэтым тыдні прыпадае першы аўторак месяца. Дзень малітваў праз заступніцтва святога Арханёла Міхала з набажэнствам пасля святой імшы. Першы чацверг месяца малітваў аб пакліканні да службы Божай, пятніца дзень малітвы да Найсвяцейшага Сэрца Езуса і субота дзень малітваў да Беззаганнага Сэрца Найсвяцейшай Панны Марыі з набажэнствамі пасля святой імшы. Кожны дзень у нашай капліцы трывае адарацыя Пана Езуса ў Найсвяцейшым Сакраманце. Дзякую за ахвяраванне на будову, за супольную індывідуальную малітву, за спеў і аправу літургічную, за прыбіранне капліцы, катэхетычнай залы, тым, хто дзяжурыў. Памолімся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, імяніны, юбілей, хто чакае на радзіў дзяцей, з дабрадзеяў, ахвярадаўцаў нашай парафіі, за тых, хто прымае нас па калядных адведзінах, аб новых дабрадзеях і за кожнага з нас. Але яшчэ таксама хачу падзякаваць насамканец ксяндзу Андрэю, пробашчу з парафіі святога Яна Евангеліста ў Мінску, што ад пятніцы, як сказаў, абвяшчаў у нас Божае Слова, гаворачы і прыгатаўліваючы, альбо можа прыпамінаючы, альбо даючы позірк, святло з другога ракурса, каб мы паглядзелі, чым ёсць сакрамент паяднання і як мага найлепей да яго маглі прыгатавацца. Дзякуй, браце, табе за супольныя нашы малітвы тут, але таксама за супольны час і з падарожжа, і не толькі тут, але таксама і ў Гатава. Таксама дзякую ксяндзу Аляксандру, пробашчу з парафіі Градава святога Арханёла Міхала, за паслугу ў канфесіянале, калі хто хацеў, мог скарыстаць з гэтай ласкі. Прашу ксяндза Андрэя, каб удзяліў благаслаўлення адпустовага, хто можа атрымаць гэты адпуст. Кожны, хто ўдзельнічаў прынамсі ў трох канферэнцыях і прыняў святую камунію або гэта ўчыніць у бліжэйшым часе, а таксама да гэтага трэба мець стрэнд альбо неахвоту да граха і таксама памаліцца ў інтэнцыі святога Айца, тое, што за хвілінку учыню. Паўстаньце. Вельмі сардэчна дзякую таксама айцу пробашчу за запрашэнне, за гэты час, за братэрскую супольнасць і вам, дарагія браты і сёстры, за вашу веру, за прысутнасць кожны дзень ці таксама сёння, за адкрытыя сэрцы, за адкрытыя вушы. Няхай добры Бог прынясе плёны, дае ўзрастанне Божаму Слову, якое мы сеялі праз гэты святы час. Памолімся ў інтэнцыях святога Айца, каб атрымаць дар адпусту, который можам ахвяраваць за сябе ці таксама за душу церпячую ў чыстцы. Ойча наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але избавь нас от злого. Вітай, Марыя, Полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Вечны супакой дай памерлым, Пане. А святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Пан з вамі. І з духам Тваім. Божа наш Ойча, няхай Тваё благаслаўленне заўсёды будзе з вернымі Тваімі. Учыні іх адданымі паслядоўнікамі Евангелля Твайго адзінароднага Сына, каб яны заўсёды імкнуліся да хвалы, ззянне якой на яго абліччы была дадзена ўбачыць апосталам, і шчасліва яе дасягнулі праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Няхай вас благаславіць Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Нумар 167. Раскінуў свае рукі, прыхільныя да крыжа, зірні з яго на зямлю, як сокал з узвышша. Сына.